Было так, і хай будзе так навек. Зямля і Бог, як твор з Творцом адзіны, бо створаны быў першы чалавек з зямлі і з звычайнай шэрай гліны. У Бога, атрымаўшы шчодры дар, ад раніцы да ночы несупынна, як Бог той завіхаецца ганчар. Ён творыць цуды са звычайнай гліны. Лягорна ён шчыруе да знямогі, і праўду кажуць, што не гавары. Абпальваюць гаршкі зусім не богі, гартуюць іх у горнах ганчары. Браслаўская зямля здаўна славіцца багатай гісторыяй традыцыйных мастацтваў і рамёстваў, многія з якіх існуюць і цяпер. У кожнай нашай вёсцы, мястэчку можна знайсці майстра альбо майстрыху, якія працягваюць традыцыі старажытнага мастацтва і захоўваюць у сваёй душы тую ж вялікую замілаванасць роднай прыродай, якую заўсёды адчувалі ў сабе нашы продкі. Сярод шэрагу творчых людзей Браслаўшчыны Ларыса Аляксеевна Дорофейчык, незвычайны і самабытны, і яркі і непаўторны творца. Зазірнем жа у таямнічы свет таленавітага майстра. Добрый день! У хату я вас не запрашаю, але запрашаю вас у свою майстэрню, бо ўжо 11 год гэта, можна сказаць, моя другая хата. А чаму? Калі ласка, праходзьце, я ўсё вам раскажу. Ведаеце, чаму я вас сюды запрасіла? Бо тут мне утульна. Тут усё, што мне блізка, што мне дорага. І калі я прыходжу сюды кожны дзень, я перш-наперш здароўваюся са сваёй бабуляй і кажу: «Прывітанне, бабуля, я прыйшла». Калі я была зусім маленькай, моя бабуля Кузьмінова Ніна Алексеевна займалася вельмі дзіўнай для мяне справай. Яна была ганчаром, яна рабіла посуд. Я не ведала, што такое ганчарства, і я нават не ведала, для чаго гэта бабуля рабіла. Але мне было цікава, калі бабулька удзень ішла за печ і нешта там робіла. І я ціхонька глядзела. Бабуля сядала за ганчарнае кола, але мяне туды ніколі не звала і казала: «Ідзі, займайся, чытай кніжкі, гуляй з лялькамі, не лезь в эту брудную справу». А калі нам нешта не дазваляюць, то нам заўсёды гэта хочацца зрабіць. Калі бабуля моя сыходзіла з хаты, я ціхенька сядала за кола і спрабавала рабіць тое, што рабіла бабуля. Ну, канешне, адразу у мяне нічога не атрымлівалася. Гліна была на падлозе, на сценах, на мне, і мне было так страшна, што бабуля прыйдзе і здасць мне лупца. Я хуценька ўсё гэта чысціла, усё прыбірала, і быццам я і не была. І так цягнулася вельмі шмат часу. І аднойчы, калі я сядзела за гэтай справай, у хату зайшла бабуля. У мяне затрасіліся рукі і ногі. Бабуля глянула на мяне, строгая, на жанчына была строгая, і сказала толькі некалькі слоў: «Робіць будзе». Гэта быў дазвол. Я ўжо могла, як сапраўдны майстар, калі бабулі завіхацца, пераразаць ёй гліну, па-першае. Яна казала: «Вось табе вялікая валюшка гліны, і ты яе пераразай». На што я была пераразаць? Каб атабраць яе ад каменьчыкаў. І за гэта я атрымлівала свой першы заробак. І гэта былі цукеркі. Ну, не так смачна мне былі тыя цукеркі, як мне хацелася мець дачыненне вось да гэтай справы. Бабуля дала мне тое, што зараз мне дапамагае быць заўсёды ў добрым настроі, быць заўсёды нейкім вясёлым, цікавым чалавекам. І калі я працую, то я ведаю, што ў мяне
ёсць маё самае найлепшае, самае найпрыгажэйшае, што ў маім жыцці ёсць. Гэта моя гліна, маё ганчарства. А калі вам цікава, я нават магу вам гэта паказаць. Ну што, паехалі. Ну вось, такім чынам, за размовай атрымаўся гаршок. І як прыемна, калі ты сваімі уласнымі ручкамі нешта можаш зрабіць. Калі у вас ёсць мэта, абавязкова ідзіце за ёй. А калі у вас ёсць мэта навучыцца ганчарству, то прыходзьце да мяне, я дапамагу. Сапраўды, чалавек нараджаецца зоркай, зоркай таленту, каб зяць на небасхіле сваёй радзімы, зяць ярка і непаўторна. Ну што ж, дзякую вам. Заходзьце, калі што. Да пабачэння.